Шагал, панад літасферай, паветраны Парыж. Зусім не пабаюся наступнага выказвання. Парыж даў Шагалу імя. Менавіта там ён упершыню пачынае называць сябе Маркам. Там ён адчувае такі патрэбны для творчага знаходжання кісларод. Там ён лягчэй удыхае п'янлівы пах творчасці. Цытую: «Лягчэй за ўсё мне дыхалася ў Лувры». Канец цытаты. Парыж для Шагала – школа, дзе першасна рамёства, затым творчасць і потым мастацтва пачынаюць гучаць. Вулей для Шагала – павуцінне, якое сплятае казачную гісторыю таямнічага рэаліста. Ён апынуўся там не адразу. Дагэтуль Шагал арендаваў студыю на Монпарнасе. У Вуллі мёд перамешваўся з пахам фарбаў і дзёгцем эмігранцкага жыцця. Там Марк Шагал быў сярод такіх жа, як ён, адчайных эксперыментатараў. Яны першасна шукалі прыняццё, якога было недастаткова ці ўвогуле не было на радзіме. Арэнда студыі па меншым кошце, чым абышлася б ежа з разлікам на пару дзён, дазваляла творцам варыцца ў самым насычаным бульёне сучаснага мастацтва. Безумоўна, на Шагала парызскае асяроддзе і сам горад мелі вялікі ўплыў. Але ж як мастак месца, Марк Шагал далёка не парызскі. Ён чуе і адчувае Віцебск нават тут. Цытую: «Хоць я і жыву ў Парыжы ўжо з 1910 года з невялікімі перапынкамі, я ўсё ж душэўна застаюся адданы маёй радзіме, што паказаў як мог у сваім мастацтве». Канец цытаты. А вось як мастак наватарства, ён дакладна па-парызску бунтарскі. Гэта не толькі бунтарства аўтапартрэта з 7 пальцамі. Гэта бунтарства куды большае. Яно ў ірацыянальнай геніяльнасці. Яно ў пратэсце, супраць усяго вызначанага, супраць таго, што яго стыль можна будзе потым неяк назваць. Парыж дакладна убачыў Шагала трыумфатарам, бо інтэрвальна назіраў за тым, як мастак, родам з беларускага пасёлку, мэтанакіравана змяняе халсты. Марк пачынаў з кавалкаў тканіны, якія замянялі недасяжныя па коштах прататыпы, а потым дабраўся да самой гранд-оперы, якая пакорна стала яго халстом.